Ад самага ранку на заднім двары Баранавіцкай гімназіі нумар 1 шматлюдна. Нядаўна быў аб'яўлены чарговы вясенні збор макулатуры, які будзе доўжыцца ўсяго некалькі дзён. Таму гімназісты ўсіх узростаў спяшаюцца прынесці на склад усю тую паперу, кардон, старыя сшыткі і часопісы, якія назбіралі з восені. Бацькі школьнікаў таксама не адстаюць. Прыносяць макулатуру цэлымі сумкамі, прывозяць на веласіпедах і на машынах. Да прыкладу, бацька першакласніцы Эдуард Шинкарук прывёз адразу 36 кілаграмаў. Хочется с первого класса, с первых шагов жизни научить быть аккуратной, относиться бережно к своей стране, к своей природе, к экологии. То есть это зарождается с самых низов. Вот как родители мы обязаны научить экономить бумагу, ресурсы нашей Республики Беларусь. По выніках мінулага года Баранавіцкая гімназія нумар 1 сабрала больш за 40 тонн макулатуры і стала пераможцай рэспубліканскага конкурсу сярод школ, у якіх больш за 800 вучняў. Дарэчы, гэта далёка не першая перамога. Ужо каля 10 гадоў установа ўтрымлівае лідарскія пазіцыі па зборы макулатуры і ў вобласці, і ў рэспубліцы. Наши дети мотивированы в сборе макулатуры, потому что в процессе воспитательной работы классные руководители очень много говорят о том, что сбор макулатуры дает возможность нам сохранить наше зеленое насаждение, дает возможность стабильно работать нашей бумагоделательной промышленности. Поэтому, коль дети мотивированы, сами мотивированы, они активно включают в эту работу наших родителей. Удзел і перамогі ў такіх конкурсах справа не толькі карысная для прыроды, але і выгадная для самой гімназіі. Толькі за мінулы год за здадзеную макулатуру установа зарабіла каля 10,5 тысяч рублёў, якія пайшлі на ўмацаванне матэрыяльнай тэхнічнай базы. Больш за тое, у якасці прыза гімназія атрымала сучасны ноутбук, які вырашыла аддаць 6 Б, пастаяннаму лідару па здачы макулатуры. Лично мы с моей семьей на протяжении всего учебного года собираем макулатуру, и осенью 2018 года мы сдали 200 килограмм макулатуры, а наш класс сдал 720 килограммов. Замечательно, что нам все время помогают наши родители и наши учителя. В этот раз мы опять заняли первое место в республике и получили такой замечательный приз, как этот ноутбук. Падлічана, што 1 тонна макулатуры ратуе каля 10 дрэў. Баранавіцкая гімназія такім чынам кожны год зберагае 400 дрэў, а гэта цэлы лес. Сапраўды ёсць у чым на іх раўняцца.